Хвала Христу. Чарговы наш урывак з Евангелія ад Матвея. Мы з вами пачынаем 17 раздзел, і будзе гісторыя перамянення Езуса. Можна сказаць, што это гісторыя аб'яўлення Божага, таму што Христос паказвае сваім вучням сваю сутнасць, Божую прыроду. І это першы верш і да 13. Праз 6 дзён узяў Езус Пятра, Якуба і Яна, брата ягонага, і павёў іх адных на высокую гару, і перамяніўся перад імі. Аблічча ягонае зазяла, як сонца, і адзенне ягонае стала белае, як святло. І вось з'явіліся ім Маісей і Ілля, і размаўлялі з ім. Адазваўшыся, Пётр сказаў Езусу: «Пане, добра нам тут быць. Калі хочаш, я зраблю тут 3 шатры, табе адзін, Маісею адзін і адзін Іллі». Калі ён яшчэ казаў, светлае воблака агарнула іх, а голас з воблака сказаў: «Гэта сын мой умілаваны, якога я ўпадабаў, яго слухайце». Пачуўшы гэта, вучні ўпалі ніцма і вельмі спалохаліся. А Езус падышоў, дакрануўся да іх і сказаў: «Устаньце і не бойцеся». Узняўшы вочы, яны нікога не ўбачылі, акрамя аднаго Езуса. І пакуль што хопіць. Пачынаецца ўся гісторыя першым вершам. Напісана: «Праз 6 дзён узяў Езус Пятра, Якуба і Яна, брата ягонага, і павёў іх адных на высокую гару». Праз 6 дзён. Увогуле, гэтая гісторыя ўся яна апісваецца ў 3 евангелістаў, вельмі падобная, са сваімі нюансамі, але ў прынцыпе вялікай розніцы няма, але гэтыя нюансы яны цікавыя. От мінімальныя тыя розніцы, яны нам трошку малююць карціну. І у Матвея мы бачым напісана праз 6 дзён, а у Лукі напісана праз 8. У Марка таксама праз 6, калі не памыляюся. І, магчыма, это не важная рэч, вось, думаю, што далёка не істотная, ну, але тым не менш задаваліся пытаннямі, чаму такая розніца. Святы Еранім тлумачыў, што Лука лічыць па сутках. 6 поўных сутак, і выходзіць, што яшчэ там 1 дзень няпоўны, ну, дапусцім, калі ішлі, і 1 дзень, дапусцім, калі вярталіся. Вось. Ну, але, як па мне, гэта не істотнае. Ідзе размова пра тое, што праз, ну, даволі там нейкі перыяд, праз тыдзень пасля вось гэтага знакамітага вызнання Петра, которое мы з вами разбіралі. І, напэўна, думаю, што больш нават важна, чаму евангелісты паказваюць дні, што гэтая падзея перамянення, яна звязана з гэтым вызнаннем Петра. Што, ну, у нейкай педагогіцы Божай ёсць сувязь з гэтым. Ну і сапраўды яна трошку прасочваецца, гэтая сувязь. Наступны момант, што бярэ апосталаў на высокую гару. Тут таксама даволі шмат пытанняў. Думаю, што асабліва ў экскурсаводаў, которые ў Ізраілі, ну не цяпер ужо, але калі мірна было, то вазілі там і на гару Табор. Дык вось якраз такі вялікія сумнівы, ці гэта адбылося на так званай гары Табор, таму што яна невысокая, падаецца там каля 800 метраў, а евангеліст Матвей падкрэслівае, што гэта высокая гара. І большая за Табор, там, ну, будзе варыянтаў трошку. Я ўжо не бяруся ні сябе, ні вас грузіць, але ёсць варыянты да 1500 метраў, да 2000 метраў. Ну, таму многія даследчыкі кажуць, што, ну, што наўрад ці это было на Табор. Тым больш, што некаторыя звяртаюць увагу, што ў часы Хрыста там была крэпасць рымлянаў. Узброеная, басцён такі рымскі. І, ну, больш таксама яшчэ чарговы пункт да гэтага першага верша. Чаму гэтых 3 апосталы? Некаторыя, ну, канешне, бачаць, што гэтыя апосталы асаблівыя.
Большасць айцоў касцёла разважала, што яны дасканалыя, што яны лепшыя, яны ідэальныя. Я думаю, што не ў гэтым, канешне, справа. Прафесор Лапухін каментуе, што Христос узяў траіх, таму што ён хацеў на гары памаліцца. І каб там былі ўсе апосталы, гэта ўжо такая не надта адасабнення. Як па мне, таксама это слабы аргумент. Тым больш, што гэтыя тры апосталы, яны ў іншых эпізодах, яны неяк так асабліва падкрэсліваюцца. Калі не памыляюся, васкрашэнне Лазара яны будуць сведкамі. То есть яны не адзін раз у траіх выходзяць. Гэтыя тры апосталы. І нават трошку зразумела, чаму Пётр і Ян. Пётр, ён у нейкай ступені лідер. Сам Христос яго вызначыў. Мы чулі вызнанне Петра, што не цела і кроў табе, Пётр, гэта адкрылі Айцец мой нябесны. Пётр зразумела. Ян таксама. Ён, канешне, можа, у Евангеліі не аж так вылучаецца, і тым не менш на апошнія вячэры гэта ён кладзе вуха сваё да сэрца Христовага, ён слухае, як б'ецца сэрца Божае, ён будзе пад крыжам, ён атрымае аб'яўленне апакаліпсы, ён напіша Евангелие. Як бы так ён малюецца сярод такіх асаблівых лідараў. У канцы Евангелія ад Яна менавіта апісана размова Хрыста з Пятром і Янам. Яны ўдваіх там. І ўзнікае пытанне, чаму Якуб? Чым ён асаблівы? Ён быў братам Яна. Адразу трэба сказаць, што это многія блытаюць, што это не той Якуб, который напісаў пасланне. Гэта Якуб Забедеяў, ён брат Яна, а там будзе Якуб, так званы брат Гасподні, так кажа традыцыя. Ён стане пасля адным з лідараў хрысціянскіх, будзе патрыярхам Ерусаліма і таксама будзе мучанікам за веру. Але гэта не той Якуб, іх будзе двое. І гэты Якуб евангельскі, ён не асоба нават і адметны. Думаю, што нават прызадумаўся, ці выпадкова нават пра Тамаша, апостала, ці не больш сустракаецца эпізодаў у Евангелі, чым з Якубам. І чаму ён сярод іх? Моя такая сціплая версія, таму што ён будзе першым з мучанікаў. Гэта той Якуб, который, памятаем, Христос пытаецца, ці можаце піць келіх, который мне трэба піць? Гэта ён адкажа, да, можам. І Христос яму скажа, сапраўды, ці ім скажа пасля, сапраўды келіх мой піць будзеце. І гэты Якуб, ён станецца першым мучанікам. І ўжо дзеі апостальскія будуць апісваць ягоную смерць. І таму мой такі каментар, што Христос у нейкай ступені рыхтуе яго. Паколькі яму першаму трэба будзе праявіць настолькі радыкальна мужнасць, Христос дазваляе яму удзельнічаць у многіх такіх эпізодах, у которых не удзельнічалі іншыя апосталы. І, напэўна, перамяненне Хрыста на гары, дзе ён паказвае сваю Божую прыроду, напэўна, нейкім чынам павінна было б гэтага Якуба ўмацаваць перад тым, што будзе адбывацца. Зрэшты, не толькі Якуба, напэўна, і Петра, напэўна, і апостала Яна. Я думаю, што это адна з мэтаў гэтага перамянення, іх умацаваць перад тымі трагічнымі падзеямі, которые адбудуцца. Яны павінны ўбачыць, што Христос сапраўды Бог, яны павінны адчуць чарговы раз зрэшты голас Айца Нябеснага. Магчыма, таму тут Якуб. Это мой каментар такі, сціплы. І, напэўна, яшчэ б, якую я зрабіў выснову, гэта тое, што, канешне, мы недзе там у сэрцы скрытыя камуністы, і нам хочацца, каб усім было пораўну, каб ва ўсіх былі тыя самыя дары, той самы дабрабыт, каб не было лепшых, горшых, больш багатых, больш бедных.
Вось, мы часта з нашай рэўнасцю, зайздрасцю не спраўляемся. Нам хочацца, каб вопыт духоўны падобны быў ва ўсіх. Калі некаму Дух Святы адкрывае, чаму не мне? Мне таксама павінен не менш адкрываць. І вось гэтая гісторыя, яна паказвае, што ў Богу ўсё-такі не ўсё для ўсіх. І я думаю, што тыя іншыя апосталы, которых няма зараз на вось гэтай гары, не таму, што яны горшыя, як многія лічылі айцы касцёла, што гэтыя больш дасканалыя, ну а тыя менш. Я думаю, не па этой прычыне. Просто у Бога вось такі план для гэтых траіх, для кожнага з іх паасобку, а для іншых іншы план. І не ўсё для ўсіх, і не ўсюды ўсім трэба быць. Вот. Ну, у Бога для кожнага свой план. Не ўсё трэба ўсім бачыць. І перамяніўся перад імі. Аблічча ягонае зазяла, як сонца, і адзенне ягонае стала белае, як святло. Вось гэта слово перамяніўся, ну, напэўна, евангелісты, якое слово знайшлі, такое знайшлі. Сутнасць таго ж у тым, што Христос паказаў ім нейкім яўным, містычным спосабам, цудоўным спосабам, што ён Бог. Яны проста убачылі яго Божую прыроду. Ну і евангеліст як змог апісаць, так апісаў, ці апосталы як змаглі распавядаць, так і распавялі. Я думаю, што не столькі важна вось гэтае апісанне, што твар Хрыста зяў, вопратка зяла, не столькі вось гэта нешта такое спектакулярнае, а больш важна тое, што тут рысы, которые павінны нам нагадваць гэты эпізод, калі Маісей ідзе на гару Сінай, і ўвогуле гэтую гісторыю з выхадам ізраільскага народа. Вот тут вот паралель вельмі сур'ёзная будзе. І думаю, таму не выпадкова яны на гары, бо гара гэта ёсць месцам аб'яўлення Божага, гара Сінай. Твар Езуса зяе падобна, як твар Маісея, который спускаецца з гары. Памятаем, там нават было напісана, што нават пакрывала накрывалі на твар Маісея. Вось. І пасля мы ў 5 вершы пачуем, калі ўжо прагучыць голас Отца Нябеснага, што светлае воблака агарнула іх. Но воблака ёсць сімвалам прысутнасці Божай. Гара Сінай, калі Бог размаўляў з Маісеем, яна дымілася, воблака спачыла на гэтай гары, народ баяўся, і калі праз пустыню ідуць людзі, таксама там ёсць знак прысутнасці Божай, гэта воблака. І ну, даволі шмат у пісанні будзе, што вось это, назовём это так, задымленасць, да, што яна паказвае, сімвалізуе прысутнасць Божую. Слава Божая апускаецца на зямлю, нібыта як туман. Так некалькі разоў будзе апісваць Стары Запавет. Таму тут шмат такіх элементаў, которые нам паказваюць, што трэба вось глядзець праз гэтую аналогію з падзеямі выхаду ізраільскага народа з Егіпта і перш за ўсё за заветам з Богам на Сінаі. І вось з'явіліся ім Маісей і Ілля і размаўлялі з ім. Чаму Маісей і Ілля? Маісей так адназначна, у прынцыпе, усе гавораць, большасць і каментатараў, і айцоў касцёла. Маісей – гэта заканадаўца, праз яго Бог даў закон. А Ілля – прадстаўнік яркі, прадстаўнік прарокаў. Найбольш, магчыма, шанаваны, і тым больш каторага чакалі габрэі, чакалі, што ён вернецца. Ён таямніча быў узяты на неба, як кажа традыцыя біблійная. Вось. І Христос неаднойчы у Евангеліі падкрэслівае, як гаворыць закон і прарокі. Вось тут два прадстаўнікі закона і прарокаў. Інакш кажучы, гэта вобраз усёй гісторыі аб'яўлення, усяго, што Бог зрабіў для ізраільскага народа на працягу ўсіх гэтых стагоддзяў, вось да моманту прыходу Хрыста. Маісей і Ілля размаўляюць з ім,
І Феофілакт Балгарскі задае пытанне, а адкуль апосталы зразумелі, што это Маісей і Ілля? І сціпла адказвае, што, магчыма, яны чулі гэтую размову. Таму што, напэўна ж, яны не бачылі ні аднаго, ні другога, як яны зразумелі, што это Маісей і Ілля. Ну, але на самой справе мы не ведаем, пра што яны гаварылі. Адзінае, што евангеліст Лука дадае свой нюанс і кажа, што яны гавораць пра адыход Христовы. І тут таксама цікавы момант, што Христос, да, это ўжо набліжаецца момант ягонай смерці. Мы не ведаем дакладна, пра што яны гаварылі, але, напрыклад, Барклі каментуе, што Гасподь наш настолькі быў звязаны з жаданнем выканаць волю Айца Нябеснага, што ён нават і не думаў, і падумаць не мог, каб можна было зрабіць нешта па-свойму, па-іншаму. І таму, калі прыбліжаецца гэты момант кульмінацыі, Христос з імі вырашае гэтую тэму як найбольш дасканала вырашыць, споўніць волю Айца Нябеснага. Хаця, канешне, да такой версіі Барклі свае пытанні ёсць, таму што, калі Христос маліўся па начам, размаўляючы з Айцом, навошта тут тады быў Маісей і Ілля, як пасрэднікі, калі ён напрамую мог з імі гаварыць. Напэўна, яны не выступаюць у ролі як пасланцы Айца Нябеснага, каб перадаць жаданні Бога-творцы. Таму, такая версія трошку для мяне сумніўная. Факт, што трэба прызнаць, што мы проста не ведаем, пра што яны гавораць. Напэўна, Лука падкрэслівае, што гавораць пра адыход Хрыста. А што дакладна, больш не ведаем, не будзем дадумваць, лепш такую пазіцыю прыняць. І, магчыма, это было важна для гэтых апосталаў, каб яны ўбачылі. Каб яны зразумелі, што Христос як Бог, ён гаворыць з Маісеем і Іллёй, што нейкая кульмінацыя ці працяг педагогікі Божай адбываецца. Важная далей рэакцыя Петра. Адазваўшыся, Пётр сказаў Езусу: «Пане, добра нам тут быць. Калі хочаш, я зраблю тут 3 шатры. Табе 1, Маісею 1 і 1 Іллі». Цікава, што ў гэтым моманце, што евангеліст Матвей проста кажа, што Пётр кажа: «Добра нам тут быць, паставім 3 шатры». А Марк паказвае, што Христос, што Пётр баяўся і казаў, не ведаючы, што гаворыць. Так страх скаваў яго. Цяпер прызадумаўся, ці Марк, ці Лука пра гэта кажа, магчыма, і той, і той. Напэўна, падкрэслена, што ад страху. Ён не ведаў, магчыма, Лука больш нават кажа, што ён не ведаў, што казаць. Да, ён ад страху гэта кажа: «Паставім 3 шатры». Цікавы момант, што такая нават псіхалогія, што мы, калі мы ў шоку, што вялікай мудрасці ад нас не чакай. Многія настаўнікі жыцця духоўнага кажуць, што ў шокавых станах не прымаць ніякага рашэння, таму што яно будзе неправільнае. І калі страх накрывае, то тут лепей увогуле памаўчаць, каб не плясці абы чаго. Яшчэ цікавы эпізод, што мне тут вельмі моцна адкрываецца, што ёсць страх Божы. Гэта не проста страх чалавечы. Пётр кажа: «Господі, добра нам тут быць». А казаў гэта ад страху, што паставім 3 шатры. І гэта незразумела по-людску, як это сумяшчальна. Нам страшна і нам добра тут быць. А як па мне, это і ёсць страх Божы. Калі табе добра і адначасна страшна ад велічы і ад славы Божай. Таму што ты стварэнне, а ён вялікі Бог, і ты не можаш гэтага агарнуць, табе страшна і адначасна табе добра. Ты не хочаш нікуды знікнуць адсюль. Это, як па мне, такі добры знак праяўлення страха Божага. І цікавая просьба: «Паставім 3 шатры». Мне трошку смешна з этой просьбы Петра,
таму што ён не падумаў пра іх саміх, пра апосталаў. Ён хоча паставіць шатры Маісею, прароку Іллі і Хрысту, а самі пастаяць збоку. Магчыма, это невялікая пакора, это якраз такі таму, што не ведаў, што казаць. Таму што так вот, у шоку такім быў. Нехта звяртаюць увагу, здаецца, Кузнецова каментуе, што менавіта мова пра шатры, не пра такія палаткі ці такія намёты, такія турыстычныя. Зрэшты, з сабой ж яны іх не бралі, не планавалі тут, магчыма. Тэмпература добрая, лета, цёпла, як это ў Палестыне. А што там увогуле раптам шатры трэба былі? І многія бачаць таксама, што это не выпадкова. Таму што шатры, чым яны адрозніваюцца ад палатак? Што яны зробленыя з дрэваў. Яны зробленыя з галінак, з лісця. І гэта намёты, шатры, у которых жылі габрэі ў пустыні. Кузнецова каментуе, што частка габрэяў верыла, што ў эпоху месіянскай эры яны зноў з Богам будуць жыць у намётах. Ніколі пра такое не чуў, але прачытаў такі каментар. І, напэўна, габрэі, калі святкавалі гэты побыт ізраільскага народа на пустыні, свята намётаў, адно з галоўных святаў габрэйскіх, тады пілігрымы жылі у такіх намётах. Як бы прабуючы ўзгадаць гэты перыяд вандравання праз пустыню. І такім чынам гэта чарговы эпізод, который нам зноў жа нагадвае пра тую важную падзею, выхад з Егіпта і пераход у абяцаную зямлю. І пра тую падзею яшчэ адзін эпізод нагадвае. Маісей з Іллёй размаўляе з Хрыстом пра ягоны выхад. Выхад – грэцкае слово «экзодус». Гэта назва другой кнігі Бібліі, которая апісвае выхад ізраільскага народа у абяцаную зямлю. І увесь этот працэс, калі яны ішлі праз пустыню, гэта быў этот выхад. І таму многія каментуюць, што тут таксама трэба ўбачыць прамую аналогію, што Христос зараз павінен зрабіць свой выхад. Ён таксама ідзе з рабства, граху і смерці, ведучы свой народ падобна, як Маісей, у зямлю абяцаную, которым ёсць Царство Божие. Таму трэба ў двайным сэнсе глядзець на гэтую гісторыю, што это не проста прадказанне смерці і разважанне пра смерць, а пра этую вялікую місію. Адбываецца новы выхад, новы праход праз мора, трэба было б сказаць, што это вобраз смерці, і ўваход у зямлю абяцаную. І Христос як бы ў вобразе новага Маісея, заканадаўцы і прарока. Цяпер падумаў, што магчыма таксама ў Хрысце, гэтага я ўжо не чытаў у каментарах, а зараз падумаў, цікава, што магчыма ў Хрысце Маісей і Ілля, яны як бы адно цэласнае. Таму што Христос ён і прарок, і заканадаўца, і цар, і святар. Ён усё ў сабе усе гэтыя рысы, пакліканні, ён усё ў сабе як бы абагульняе. У ім гэта ўсё споўнілася. Місія Маісея і місія прарокаў Старога Запавету споўнілася ў Хрысце. Ён ёсць поўняй, і ён робіць сапраўдны выхад. Так падсумоўваю такімі вобразамі. І 5 верш. Калі ён яшчэ гэта казаў, светлае воблака агарнула іх а голас з воблака сказаў: гэта сын мой умілаваны, якога я ўпадабаў, яго слухайце. Я ўжо казаў пра воблака, што это вобраз прадбачнасці Божай, прысутнасці Божай, але, канешне, тут важна, што гучыць голас Айца Нябеснага. І гэты голас ён гаворыць пра дзве рэчы важныя. Першае – гэта сын мой любімы. Сын, которого я люблю, умилованы мой.
Дзеля чаго апосталам гэта ўсё чуць? Таму што хутка будзе смерць Хрыста, фізічная смерць, часовая, скажем так. Вось, і гэта па іх моцна ўдарыць. Згаршэнне, крыж з'яўляецца згаршэннем, кажа апостол Павел. Многія гэтага ўспрыняць і блізка нават не могуць, да, што вот так вот магло стацца з Хрыстом. Альбо што так станецца з іхным месіяй, которага яны чакаюць. І цяпер вот Пётр, который вызнаваў, што ты месія, сын Бога жывога. Вось такое вызнанне даў Пятру Отец Нябесны, такое пазнанне глыбокае. І цяпер, канешне, здаецца, што это кульмінацыя, фінал, все круто, вау. І тут вот павінна адбыцца смерць Хрыстовая. І гэта не стыковачка гэтых вобразаў. Ты месія, сын Божий, раптам тут вот цябе забіваюць. І, магчыма, дзеля таго, каб Пётр не спакусіўся на гэта ўсё, вот, што будзе адбывацца ў будучыні, гэтыя ўсе выпрабаванні, то ён павінен пачуць голас Айца Нябеснага. Я люблю вот майго сына. Я не кінуў яго. Што будзе адбывацца, тое будзе адбывацца. Я ўсё адно свайго сына люблю. Пачуй гэта, зразумей гэта. Ён умілаваны мой сын, у которым якога я ўпадабаў, кажа беларускі пераклад, і рускія кажуць, в котором маё благаваленне, але сэнс такі, которым я вельмі задаволены. Ён нічога дрэннага не зрабіў, ён усё зрабіў правільна, ідэальна. Я яго люблю, і ён усё зрабіў правільна. І нягледзячы на ўсё гэта, яго спаткае вот такая гісторыя. Гэта тое, што ламае ўсялякую нашу логіку. У нейкай ступені можна таксама нам гэта пачуць. Што ты верны Богу, ты богабаязнены, ты хочаш быць праведным, ты выконваеш запаведзі Божыя, як можаш, стараешся не грашыць, але гэта яшчэ не значыць, што ў цябе ўсё ў жыцці гладка будзе. Таму што і калі беды цябе сустрэнуць, а ты ўсё адно праведны, не думай пра тое, што Бог перастаў любіць, ці Бог забыўся, ці нешта не так. Не. Неправільна так думаць. Вот дзеля чаго Пётр павінен пачуць і іншыя, вось гэтую фразу, гэта сын мой, умілаваны, якога я ўпадабаў, ўсё верна, але станецца вот як станецца. Таму што такі план. І другая рыса, другая рэч, якую яны чуюць, яго слухайце. І, напэўна, не раз это ўжо гучыць этот матыў. Магчыма, ён гучаў там такім ці іншым спосабам падчас хрышчэння Хрыста на самом пачатку, але для мяне вялікі сум, што вось гэты наказ Бога Айца, ён не працуе. Ён рэальна, ён не працуе. Для многіх нас, хрысціянаў, католікаў, ён не працуе. Вот мы паслухаліся сваіх продкаў. Мы, будзьма шчырыя, мы так много самі сабе выдумалі і пабожнасцяў розных, і традыцый. Мы гэта называем багаццем усё. Мы гэтага трымаемся. І вот за ўсім гэтым прапусцілі нейкі фундаментальны момант. Слухайцеся сына майго. За ўсім гэтым так званым багаццем нам няма ні часу, ні жадання, ні рэсурсаў разбірацца, што Христос на самой справе гаварыў, пра што гаворыць Евангелие. Разумею, што некаторым з нас ужо, можа, і ўелася гэтыя тэмы, не хочацца слухаць. Ад мяне вы, магчыма, ўжо не адзін раз пра гэта чуеце. Але я асабіста з такой унутранай боллю чую гэта наказ Айца Нябеснага, который не пачуты па сённяшні дзень. Слухайце тое, што сказаў мой сын. І гэта не толькі пытанне, што значыць слухацца Хрыста. Это не толькі пытанне ў тым, што ідзіце і хрысціце дзяцей вашых. Это не пытанне ў тым, што рабіце гэта на маю памяць, я зараз пра Еўхарыстыю. Гэта пытанне ва ўсім іншым таксама. Слухацца – это значыць цэласна, ва ўсім слухацца Хрыста, а не толькі ў 2, 3, 4 пунктах.
Таму, на жаль, для мяне это ўсё-такі факт проста скандальны, калі можна так сказаць, вапіющий, калі гэты прызыў Отца Нябеснага ён так і не пачуты намі, сучаснымі хрысціянамі. 6 верш. Пачуўшы гэта, вучні упалі ніцма і вельмі спалохаліся. Вось гэтае слова ніцма, гэта значыць упалі на твар. З аднаго боку, гэтае слово грэцкае, спецыяльна праверыў, яно ўжываецца проста ў такім шырокім значэнні. Напрыклад, калі Христос кажа прыпавесці пра зерне, зерне ўпала на ўрадлівую глебу, вот там гэтае слово ўжываецца. Альбо без ведама Айца Нябеснага і волас з галавы вашай не ўпадзе. Вот там гэтае слово ўжываецца, як бы ў прамым сэнсе, падаць. Дом, который будуецца на пяску, ён таксама ўпадзе, вот кажа Христос у прыпавесці. Гэта ўсё гэтае самае слово, але яно таксама ўжываецца ў іншым значэнні. Гэта глыбокае пакланенне Богу. Гэта прызнанне яго ўлады. І мудрацы, которые ідуць пакланіцца Христу, яны ўпалі перад ім. Яны пакланіліся яму, як таму, хто мае ўладу, як Богу. І вот тут пакланенне, яно скорее вось у гэтым ключы, што яны не проста самлелі, а яны ўпалі, таму што яны пакланіліся яму як Богу. А Езус падышоў, дакрануўся да іх і сказаў: «Устаньце і не бойцеся». Узняўшы вочы, яны нікога не ўбачылі, акрамя аднаго Езуса. Езус супакойвае іх, што мяне асабіста ўражвае, это тое, што Христос дакрануўся. Вот усё адно, як слова не хапае. Цікавы момант, можна разважаць яго, што дотык ён важны. Гэта трошку нелагічна, вот здаецца, там просто дай каманду, падымайцеся, растлумач, супакой іх, там, мои дарагія вучні, там, дзетанькі, перастаньце вы баяцца, ўсё будзе добра. Христос дакранаецца да іх, таму што словаў мала. Вот цікавы такі момант, што дотык мае такое значэнне. Фізічны дотык. І чытаем далей, вершы 19-13. Калі сыходзілі з гары, Езус загадаў ім, кажучы: «Нікому не кажыце пра бачанне, пакуль Сын чалавечы не ўваскрэсне». Вучні ж спыталіся ў яго: «Чаму кніжнікі кажуць, што Ілля мае прыйсці першым?» Ён адказаў ім: «Ілля сапраўды прыйдзе і адновіць усё. Але кажу вам, што Ілля ўжо прыйшоў і не пазналі яго, а зрабілі з ім, што хацелі. Так і Сын чалавечы будзе цярпець ад іх». Тады зразумелі вучні, што ён казаў ім пра Яна Хрысціцеля. І сканчваецца гісторыя тым, што яны сыходзяць з гары, і Христос наказвае ім, каб яны маўчалі. Недзе падаецца, што ў Марка, ўжо зараз не буду правяраць, будзе момант, што ён яшчэ скажа маўчаць, яшчэ нагадае ім пра сваё цярпенне. Матвей ужо пра гэта раней была мова. Тады пры размове з Пятром Христос сказаў, што ён будзе цярпець і будзе забіты. Падаецца, што ў Марка вот у гэтым моменце прагучыць гэтая тэма. І Христос забараняе ім казаць. Пытанне чаму? Чаму забараняе? Барклі тлумачыў так, што габрэі як бы з такім гарачым сэрцам чакалі прыходу Месіі, з такой жывой верай, але ў іх, канешне, былі свае чаканні. Яны не маглі пераскочыць праз вось гэтат кантэкст культурна-палітычны. Яны чакалі, што Месія прыйдзе, аб'явіць славу сваю. Ягонаму прыходу будзе папярэднічаць прыход Іллі, который таксама навядзе парадак. І ў выніку ўсе будуць жыць шчасліва, добра, там скончацца войны, дабрабыт будзе, акупанты адыдуць, Ізраіль зноў будзе такой паўнавартаснай дзяржавай. І яны гэтым рэальна жылі. Барклі піша, што даследчыкі падлічылі, што за 100 гадоў да прыходу Хрыста
ва ў розных паўстаннях было забіта каля 200 тысяч габрэяў. Цяжка мне это, конечно, праверыць, і не ведаю, дзе это правяраць, але цалкам магчыма. Настолькі яны жыва чакалі гэтых зменаў такіх культурна-грамадска-палітычных. І таму, пачуўшы пра тое, што Христос Бог, што ўсе тыя знакі аб'яўлення былі, і разам з тым ён будзе цярпець і будзе забіты, гэта поўная нестыковачка іхных поглядаў. Яны проста не здольныя прыняць гэтай інфармацыі. І таму, тлумачыць Барклі, Христос загадвае апосталам, каб нікому пра гэта не казалі, разумею, што нават астатнім апосталам не павінны пра гэта казаць, таму што не здольныя проста гэтага пачуць. Можна будзе пра гэта казаць тады, калі Христос будзе забіты, уваскрэсне, і пасля можна будзе казаць, таму што гэтая смерць і ўваскрасенне Хрыста, яна паламае гэтую логіку, да которой усе так моцна прывязаліся, да сваіх нейкіх схемаў, у которые так моцна поверылі. Это такі каментар, і цалкам мне выдаецца ён даволі нават лагічны. Апостол Павел кажа, што такой ужывае такі тэрмін, што крыж станецца скандалам. Што гэта згаршэнне, скандалы, это проста эта падзея, калі такога настаўніка, месію заб'юць, што это проста не да ўспрыняцця для габрэяў. Яны проста цікава, духоўнае жыццё, яно звязана з тым, што ты не пераскочыш нейкіх стадыяў, не пераскочыш. Калі ты не разумееш, то ты не зробіш наступны крок далей. Усё павінна быць паступова. І менавіта таму Христос забараняе ім расказваць, а самім гэтым трамім апосталам, траім, трэба было ўсё это ўбачыць дзеля іхнага ж умацавання, каб яны мелі сілы прайсці ўсе будучыя выпрабаванні. Вось для чаго было гэтае перамяненне, каб умацаваць іх у надыходзячых выпрабаваннях. Пахвалёны Езус Христос.